мы маем на дадзены момент. Тур распачаўся ў суботу. Перамога кола «Дынамо» на ЦКК 5-4. Дынамаўскае дэрбі УВД атрымала перамогу з лікам 3-0 над БНТУ. 7-10 так Барысаў на сваёй пляцоўцы прайграў Дарожніку. Вітэн ВРЗ, зразумела, гэта такая шыльда цэнтральная гэтых выхадных. Перамога энергетыкаў 4-2. Ну, зразумела, давайте узгадаем пра яшчэ адзін вынік. Гэта перамога чыгуначнікаў над Меркурыем 6-2. І такім чынам матч сталіцы супраць Мінска ён і завяршае агульную карціну гэтага тура. Адпаведна, сустрэча праходзіць увечары ў панядзелак. Такім чынам, да складаў. Вашай увазе, гаспадары, як я ўжо узгадаў, распачынае гэты матч у варотах Максим Трофимович, нумар 1, першая чацвёрка, 4 Олег Яромин, 11 Владимир Пискун, 14 Олег Горбенко, 27 Сергей Лавло. Капитан Игорь Щербич, номер 21, далее 26 Артем Якубов, 20 Ильнур Исламов, 17 Шахрух Махмадинов, 16 Артем Козел, 10 Александр Умпирович, 9 Алексей Якубов. Не долечились Данила Астафьева, Петрович, 9 Алексей Якуб. Данёра Аманбаева, кыргызскага футболіста, які будзе праводзіць толькі другую сустрэчу ў нашым чэмпіянаце, у нашым міні-футболе, ну і адпаведна маць у футболцы айцішнікаў. Мінск, команда Александра Черника. Гэта на дадзены момант асноўны галкіпер Александр Антонов, номер 21. Запасны, дарэчы, галкіпер номер 25 Вячеслав Быковский. 7 Андрей Семенюк, 27 Игорь Ковалевич, 20 капитан команды Денис Семенюк. Надалей 7 я уже назвал, 10 Вячеслав Воронин, 17 Алексей Кашевский, 14 Микита Крылицкий, 19 Александр Ильшевский, 77 Владислав Хомутовский, 87 Павел Рубникович, 99 Иван Дроздов. Александр Черник, як вядома, адказвае за такі, цягне сказаць, сталічную каманду, але насамрэч мы разумеем, што да такі, цягне сказаць, праўдзе заходзячы, хаця з назвы сталічнікі у нас якраз гаспадары. Ну і зразумела, вось той самы удар, про які ўжо ўзгадаў. Вольга першая дакранулася да мяча, была найлепшай капітану, згадай, жаночай каманды сталіцы, была прызнаная найлепшай у сваёй часы і ў міні-футболе, і ў вялікім футболе. Так што зараз на дадзены момант у нас так атрымліваецца, што для сталіцы гэты матч шмат што значыць. Ну, па-першае, з пункту гледжання сітуацыі, пра што мы ўжо казалі. Па-другое, узгадаю, што ў першым крузе осенню ўжо сышоўшага мінулага году Мінск абыграў сталіцу з лікам 6-4. Памятаем пра тое, што у айцішнікаў сезон распачаўся так, ну не тое, што з велізарнымі праблемамі, але пытанні былі. Зусім іншая справа з велізарнымі праблемамі, але шансы у каманды Александра Чыбісова ўзяць рэванш за паражэнне ў першым крузе.
Па-другое, гэта юбілейны ўжо 400-й матч сталіцы у вышэйшым дывізіёне. Ну так ужо паглыбляцца матчам будзе яшчэ такая падстава у гісторыю, у статыстыку. Без перабольшвання не будзем, але можам і узгадаць пра і першы матч, і тыя, якія адбыліся пад нумарам 100, 200 і 300 адпаведна. Ну і плюс да таго, зразумела, аднаўленне сезону пасля тых самых матчаў з удзелам нацыянальнай каманды, нацыянальнай зборнай. Дарэчы, тут так званай актыўнасці мы маем на ўвазе тое, што мае дачыненне да так званага матч-дэю. Гэта бітва акадэмій. Тут ужо дадалося. Гэта бітва акадэмій. Дзве акадэміі будуць высвятляць, хто з іх найлепшы, у першую чаргу з падтрымкі сталіцы. Гэта будзе ўжо адбывацца у перапынку. Ну, а урачыстасці, звязаныя з віншаваннем жаночай каманды сталіцы, ўжо адбыліся якраз перад стартавым свістком. Ну, і я ўжо казаў пра то, што Лукша, Шчэрбіч, Шумпіровіч і Якубаў у складзе гаспадароў, яны вярнуліся на пляцоўку ўжо. Ну, зараз не зусім бела-зялёная, хутчэй такая ў большай ступені чорная форма, амуніцыя гаспадароў. Матч, я ўпэўнены ў гэтым. Вось як зараз і адбываецца, крыху болей за хвіліну прайшло спачатку сустрэчы, тэмпы не вельмі высокі, будзе разганяцца ўжо па хуч. Ну і вось першы удар па воротах прымушае Александра Антонова уступіць у гульню. Удар па воротах прымушае. Махмад Амінаў мае дачыненне да кыргызскага міні-футболу, так жа, як і Данёр Аманбаев. А мы тут ужо паспелі крыху і на гэтую тэму пагаманіць, у тым ліку і з прыкметнай фігурай у нашым міні-футболе. Зараз Владимир Завадскі мае непасрэднае дачыненне да сталіцы, яшчэ і крыху працуе, ўсё, што звязана з арганізацыйнымі момантамі, календаром, па-ранейшаму дапамагае і адпаведнай федэрацыі. Ну і прыйшлі да высновы, тут у нас спрэчак не было. Самая моцная азіяцкая каманда — гэта зборная Узбекістана. Але вы ведаеце, той жа чэмпіянат Казахстана, да якога маюць дачыненне і мелі дачыненне не толькі некаторыя з футбалістаў, але у першую чаргу спецыялісты. Гэта сур'ёзны чэмпіянат і сур'ёзная каманда, але узбекі, падаецца, ўсё ж такі там нумар адзін. Хаця узгадваем пра тое, што казахі да намінала маюць дачыненне к вялікім футболе, стараючыся да адпаведна наміналу. Але калі так увогуле браць усходні футбол, азіяцкі футбол, бясспрэчна, там зборная Ірана, хай там узбекі не вельмі далёка адстаюць ад персаў, але зборная Ірана, на мой погляд, бясспрэчна, гэта нумар адзін. Ну і кыргызы недалёка, на мой погляд. І да таго яшчэ давайце узгадаем, што болей за год таму тут, на гэтай пляцоўцы, мы праводзілі серыю сустрэч таварыскага характару супраць зборнай Туркменістана, і таксама там былі пэўныя праблемы. Хаця на дадзены момант гэта аб'ектыўна наша каманда ўжо на зусім іншым узроўні падрыхтоўкі у першую чаргу. І вось гэтыя спараныя матчы адбыліся. Ну, так яно і ёсць. Па факце спараны гульні з той жа зборнай Фінляндыі, яны пацвердзілі тое, што хай, магчыма, мы і не самыя лідары, пацвердзілі тое, што пры стопках еўрапейскага міні-футболу, але і недалёка, калі ўжо так казаць па праўдзе. Антонов таксама недалёка ад таго, каб прымусіць папрацаваць у рамцы сталіцы Максіма Трафімовіча. Гэта ўжо другі удар па воротах у выкананні велізарнага, высачэзнага галкіпера сталічнага калектыву. Узгадаю, што насамрэч ён не так ужо і мала забіваў у сваёй кар'еры. Для яго гэта 102-я сустрэча, 5 мячоў на рахунку маем, дастаткова вопытны гулец. І у гэтым сезоне ўжо 16-й матч правіць Вячеслав Быкоўскі зараз на лаўцы запасных. Ну а футбалісты сталіцы так пакрысе падцягваюцца менавіта да гаспадаркі, так бы мовіць, і ўсё часцей у нас цэнтры ўвагі не толькі Шахрух, але і Ільнур Махмад Амінаў, расійскі футбаліст. К
сталіцы. Вельмі ўплывовая асоба, яркі гулец, харызматычны і ў першую чаргу не абделены тэхнікай. На хуткасці, уменне працаваць з мячом у Ільнура на высочайшым узроўні. У гэтым сэнсе ў нашым чэмпіянаце, на мой погляд, ён ледзьве не найлепшы. Шчэрбіч робіць перадачу на Александра Умпіровіча. Ну, неаднаразова пра гэта я казаў, напэўна, паўтарацца ўсё ж такі не буду, каб не перагружаць рэпартаж тым, што і так ведае наш заўзятар, той, хто сочыць за падзеямі ў беларускім міні-футболе, той, што менавіта вось гэтыя гульцы, многія з якіх знаходзяцца зараз на пляцоўцы, за выключэннем таго ж Алексея Лукшы, таму далі магчымасць адпачыць. Я не ведаю там нейкіх навінаў, звязаных, напрыклад, з некаторымі з пашкоджанняў 12-га нумара сталіцы. Будзем спадзявацца, што яго ўсё будзе ў парадку. Так што яны зусім недавно гулялі за зборную, ну зараз задзейнічаны. Но у нас тут класная, такая, я бы, так бы мовіў, фірмовая сталічная комбінацыя з вывадам Артёма Козела сам-насам з Александром Антоновым. Ну і, на жаль, для гаспадароў, ды ўвогуле для нейтральнага гледача, пагадзіцеся, заўжды так крыху шкада, што такія моманты не сканчваюцца узяццем варот. І зноў удар па варотах, на гэты раз ужо даволі далёка было. Прыняў перадачу, зрабіў яшчэ далей, адразу адказ, і вось той самы выхад, пра што я ўжо казаў, вытанчаная камбінацыя, ўсё ў адзін дотык. Вось мы узгадывалі, так, команду Ирана. Я не кажу, что зараз разыграли комбинацию Иран, а такие комбинации разыгрываются, узгадаю, в мини-футболе. Это так званые футбольные шахматы. Разыгрываются, узгадаю, в мини-футболе. Залежаць менавіта ад падрыхтоўцы, на трэніроўках тую ці іншую камбінацыю нагульваюць, і гэтай камбінацыі маюць канкрэтныя назвы. Калі падгледзелі, напрыклад, у той жа зборнай Ірана, так і называюць Іран, ці Іран-1, ці Іран-2. Ну тут было ўсё даволі проста, але, як мы ведаем, усё геніяльнае проста. Ну, прыгожая камбінацыя адназначна. Ну і папярэдні удар таксама ў выкананні 16-га нумара быў варты ўвагі. Але пры ўсім пры тым, вось ужо 4 хвіліны ззаду і па нулях. Па нулях, і што варта адзначыць, пакуль і парушэння правілаў няма. Паўз, так, па мінімуму, на мой погляд, даволі карэктна пакуль праходзіць гэты матч. Ну, ўсё, па-першае, будзе залежаць ад таго, як далей будуць ісці падзеі. Хто першым заб'е, па-другое, футбалісты павінны будуць так у рытме сустрэчы, як след. Вось, стройцы пойдуць, а там, дзе эмоцыі, там, адпаведна, і да фалоў недалёка. Ну, такое бывае не часта. Насамрэч, каб у першыя 5 хвілін ніхто не парушыў правілы і не атрымаў гэтую адзінку у адпаведнай графе. Бывае, што за хвіліну і па 3 парушэнні, а то і 4. Узгадаю, што ў міні-футболе для нашай шырокай аўдыторыі, магчыма, хтосьці не ў курсе справы, вельмі важны пункт правілаў заключаецца ў тым, што камандзе дазваляецца 5 разоў парушыць закон, 5 фалоў, надалей 6-й фол, і кожны ад 6-га, адпаведна, з яго ўключэннем у спіс. Гэта прамы удар па варотах. Змена складу. Сергей Гор прымаў мяч, збіраўся хутчэй за ўсё ж разыграць камбінацыю, але так няблага пакуль менш футбалісты непасрэдна Мінска. Такі называць сталічнікі мінчане. Я так мяркую, што асаблівай блытаніны ў гэтым сэнсе не будзе. Перакрываюць зоны. А зноў тая ж самая камбінацыя, на гэты раз усё атрымалася у Шахруха. Махмад Амінаў адкрывае лік у гэтай сустрэчы, забіваючы свой 5-й гол у сезоне ў 11-й матчы. Шахрух Махмад Амінаў. 1-0. Усё класна адбылося, ну і тут, канешне, ўсё залежала ад фінішу. І заключэнне справы у выкананні 17-га нумара, па-першае,
такой зайздросны ўзровень халаднакроўя быў прадэманстраваны, но па-другое і тэхнічныя здольнасці, як следуе. Бо ён наўмысна біў менавіта такім чынам, ну, па-перше, каб не прамахнуцца, зразумела, па варотах, накіраваць мяч непасрэдна ў рамку, ну а па-другое, каб ускладніць жыццё Александру Антонову. Усё атрымалася. І вось, ужо 1-0, тое, пра што мы казалі, да першага голу, а надалей ужо, я так мяркую, гульня распачнецца па-сапраўднаму, як зараз. Перадача Семенюка, ну, зразумела, калі мы называем гэтае прозвішча, трэба яшчэ называць і імя, гэта Дзяніс Семенюк, капітан каманды. Андрэя, узгадаю, нумар 7, адзначыў дзень народзінаў, ну, абодва вельмі вопытныя гульцы. Андрэй 88-го году нараджэння, Дзяніс крыху малодшы на 5 гадоў. Вось вам і фол, ну, ўсё прадказальна. І такім чынам болей за тое. Усё прадпату картку Ігору Кавалевічу. Дзе Ігор Кавалевіч, там і жоўтая картка. Прычым, калі ўж так казаць па праўдзе, і Данёр таксама. Адзначаем Аманбаева, кыргыза, ён толькі другую сустрэчу праводзіць у чэмпіянаце, адпаведна, у футбол сталіцы. Ну, таксама не без дапамогі рук дзейнічаў. Нур Исламов, перавод налева на Аманбаева. Таго адразу прыкрываюць. Трофимович. І зразумела, як заўжды гэта бывае ў камандах Александра Чэрніка, высокі прэсінг – гэта наша ўсё. Главы. Мяч ад капітана сталіцы ідзе за лінію ворот. Закид на супрацьлеглы край, ну і удар вантаймер Данёра Аманбаева. Пакуль мяч не ідзе ў ворот пасля яго стрэлу, але так мяркую, што пакуль гэта ключавое слово. За сталіцу Мінск выступаў шэраг футбалістаў у гісторыі нашага чэмпіянату. І гэта ўсё знакавыя імёны. Ну, нічога дзіўнага ў гэтым няма. Асабліва з улікам таго, што Мінск у апошнія сезоны зноў ж такі вось так падцягнуўся. Да лідараў доўгім часам мы казалі пра нашу зорную чацвёрку, той самы топ-4, але я так мяркую, што можам ужо казаць і пра пяцёрку. Непасрэдны удар. Пакуль ідзе такая прыстрэлка футбалістаў Мінска. Ну, аднойчы давялося футбалістаў Мінска у гульню Максиму Трофимовичу. Але гэтым ударам гасцей спартыўнага комплекса «Скава» урочай дакладнасці не хапае. 13 футбалістаў у вышэйшым дывізіёне гулялі за тых і за іншых. Ну, зараз у нас атрымліваецца з тых, хто заяўлены на гэты матч у гаспадароў, гэта Піскун. Ну, а за Мінск ажна пяцёрка ў гэтым сезоне, гэта гульцы каманды Чэрніка, гэта і Чурылін, і Воронін, Крывіцкія, Альшэўскі. Найбольшую колькасць матчаў правёў Максім Амплеев. За сталіцу 27 сустрэч, за Мінск 17. Ну, той же Владислав Воронін, адпаведна, атрымліваецца, як айцішнік, 15 матчаў правёў, але ў большай ступені зараз мы яго успрымаем як гульца Мінска, бо для яго гэта ўжо 25-я гульня ў футболцы гэтай каманды. За 25 матчаў двойчы паражаў чужыя вароты. Не так жа і шмат футбалісты Мінска за гісторыю супрацьстаяння гэтых калектываў дамагаліся поспеху, але яшчэ раз узгадаю, апошнім разам тое адбылося ў гэтым бягучым сезоне у першым крузе. 6-4 на сваёй пляцоўцы. Мінск абыграў сталіцу, і гэта толькі другая перамога за ўвесь час узаемадзеяння камандаў. 8 разоў перамагалі айцішнікі, 4 разы гулялі ў нічыю. І ніводнага разу футбалісты сталіцы не абыгрывалі. Ну, футбалісты Мінска, так, на пляцоўцы сталіцы ніводнага разу не дамагаліся перамог. Ну, вось прэсінг выбачоўцы сталіцы.
Доходзіць до таких праблем просто у суадносна спакойнай сітуацыі нічога найлепшага абаронца не знайшоў, як просто накіраваць мяч на бок. Але пры ўсім прытым гэта ўсё роўна варыянт лепшы, чым просто траціць мяч і вывесці прас-цэнтр на убойную пазіцыю саперніка. Зноў той же самы высокі прэсінг, які мы адзначалі, якім і будзе дзейнічаць каманда Мінска, які таксама, дарэчы, можа прывесці да нейкага плёну, мне падаецца. Як ні круці. Пакуль сустрэча не праходзіць у такім сур'ёзным тэмпе, на які здольныя і та і іншая каманды. Факт, але не будзем забывацца пра тое, што сезон аднавіўся все ж таки ты ж матч за зборную, а як ні круці, гэта не просто сустрэчы, гэта выклік у нацыянальную каманду, гэта тыя самыя трэніроўкі, гэта лагістыка так званая. Так што ўсё гэта не можа не адбівацца, у тым ліку і на стане зборнікаў. Пакуль у нас 1-0. Шахрух Ахмадамінаў з перадачы Олега Гарбенка паразіў вароты Александра Антонова. Перавод назад з падключэннем Івана Дроздова. Калі не памыляюся, гэта ягоны першы удар па варотах. Прытрымліваюць за футболку Умпіровіча. Той страчвае мяч. Контратака у выкананні Мінска з пераводам на правы край на Вячеслава. Ну, до удару зноў. Справа так і не дайшла. Ну, Александр Чыбісаў цудоўна разумее, тут у нас увогуле, калі так казаць па праўдзе, сутыкненне цудоўна разумее, тут у нас якія па-ранейшаму свой велізарны патэнцыял мы ведаем, якіх вышынь яны дасягнулі. Я гульцы, які ў іх досвед, вопыт. Я гульцоў болей за тое, я скажу, дай ім 5, а магчыма і ўсе 10 хвілін на пляцоўцы, яны б не сапсавалі агульны малюнак гульні, гэта 100%, а магчыма яшчэ і палепшылі справу. Ну дык вось, як спецыялісты, у тым ліку далёка яшчэ не рэалізавалі свой патэнцыял. Так што гэта яшчэ і бітва, на мой погляд, двух тактыкаў. Як босаў сталіцы і Мінска. Александр Чыбісаў і ягоны цёзка Чэрнік адпаведна. Ну і прынамсі так 1-0 гэта далёка яшчэ не адказ на пытанне, хто можа перамагчы ў гэтым матчы. Не ўдалося Трафімовічу атаку разагнаць правым краем. На ваших экранах Андрей Семянюк, яго вось якраз і віталі перад пачаткам гэтай сустрэчы як іменіннікам. Ну, той же самый прессинг выкарыстоўвае сталіца, а гэта ўвогуле не дзіва. Любая з нашых камандаў і лідары у тым ліку, мы маем на ўвазе зразумелы аршанскі калектыў, абодва з Гомеля, усе стараюцца дзейнічаць вось у такім стылі тотальнага міні-футбол, калі пажадаецца. Подключение, дарэчы, гэта першае подключение Максима. Ён увайшоў у зону, прабіў, патрапіў саперніка у Эржана Бактыбаева, яшчэ аднаго кыргыза, які прымае ўдзел у нашай сустрэчы. Дарэчы, лідернага ПД у яго, ён 4-й матч зараз праводзіць і двойчы ўжо паражаў чужыя вароты. Так што перад стартавым свістком статыстыка 3-2 ў гэтым сэнсе, ну, вельмі прывабна. Што вось якраз у нас на пачатак 2025 году у нашым чэмпіянаце дадалося і ў колькасным, і ў якасным, на мой погляд, гэты фактор таксама варта адзначыць у гэтым сэнсе у плюс і камандам, і чэмпіянатам. У час выйшаў Антонаў і перашкодзіў з дапамогу у тым ліку і партнёраў узяць мяч як след пад кантроль і таму ж Владзіміру, які прымаў мяч, пастараўся яго падпрацаваць пад правую нагу, каб такім чынам ужо абысці галкіпера і прабіць, лічыў вольныя вароты. Нічога не атрымалася. Антонаў у час усё зрабіў як след. Ну а вось я так мяркую, і распачалася
распачалася сустрэча дэрбі новага ўзроўню паміж акадэміяй сталіцы і Мінска, батл так званы. Выхаванцаў і той і іншай акадэміі тут недахопу ў гэтым сэнсе няма. Ну, зразумела, Мінска мы давно ўжо ведаем як акадэмію. І сталіца ў апошнія гады так няблага працуе ў гэтым сэнсе. Так што ўсе выхаванцы футбольных акадэмій сталіцы Юні і Мінска гэта першы так званы батл. І заключаецца ён менавіта ў падтрымцы каманды. Хто будзе болей гаманлівым і гарачым, той і выйграе. Ну, правілы даволі той істыя. Хто гнчэй, хто болей. Сталічнікі, ўсё, што я так мяркую, вы разумееце, пра каго ідзе гаворка, у сваю чаргу усведамляюць, што розніца ў адзін мяч ім нічога не гарантуеш у першым тайме. Тут і бывае ў міні-футболе і розніца ў 3 мячы. Некай гарантыі не дае. Таму і, як мы заўважаем, Александр Чыпісаў таксама не вельмі задаволены. Ну, некаторымі аспектамі, назовем гэта так, гульні. Але трэба браць ва ўвагу, што ў сталіцы зараз на дадзены момант гэта матч 17-го тура, гульні 16-го тура адгуляюць на гэтым тыдні, крыху пазней. Сапета матч 17-го тура, гульні 16-го. Самы Эльнур. Ну, пагадзіцеся, гэта фірмовы футбол Ісламова пад прэсінгам, з хуткасцю. Ну, натуральным чынам на зусім невялічкім кавалку пляцоўкі ён усё роўна утрымлівае мяч пад кантролем, усё роўна можа нешта прыдумаць, прыняць такое невідавочнае рашэнне насамрэч. Яркі гуляць ў нашым чэмпіянаце. Калі знаходзіцца ў добрай форме, ну, назіраць за яго на гульню адно задавальненне. Пакуль толькі 1-0. Ну і, дарэчы, наконт фалоў 2-1. Гэта таксама у нас 9 хвілін і 32 секунды да перапынку. Не такі ўжо сур'ёзныя лічбы, пакуль проста маем іх на ўвазе. Тут таксама мяч застаўся пад кантролем дзясяткі Мінска. І Іван Драздоў. Гэта другая чацвёрка. То же самое мы кажем и про господаров. Олег Яромин, Владимир Пискун, Олег Горбенко и Сергей Лавор запасный. Хотя зауважим, что натуральным чином этой самой четверки это не стабильно. Разумеем, это достаточно сказать, что Горбенко ассистовал Шахруху Махмадаминову, гульцом другого квартета. Шахрух стараецца таксама праявіць свае здольнасці тэхнічнага гульца, лідара, які можа браць сабе не заўсёды. Трэнерам такое даспадобы, ўсё ж такі настаўнікі стараюцца паставіць футбол менавіта такім чынам, каб дрыблінг, хуткасць яны былі дзеля таго, толькі адна прычына дзеля гэта вывесці самога сябе на ударную пазіцыю. А так гульня на каманду. Прыняў мяч і адразу не ператрымліваючы яго аддаў партнёру. Ну, памятаеце, як па-першае забіваўся гэты гол Олег Горбенко ў адзін дотык удар Шахруха. І дагэтуль, як выводзілі Артёма Козела з Савнасам, з Александром Антоновым. Альшевский. И тут фол, бясспрэчнае парушэнне правілаў супраць капітана Ігора Шэрміча. Гэта жоўтая картка, прычым гэта ўжо другая жоўтая картка футболіста Мінска.
І жоўтая картка, і другая жоўтая картка, бо дагэтуль яе атрымаў Ігор Кавалевіч. Ну, тут не подкопаешься, тут просто не покинул Вячеслав Воронин іншага выбору суддям. Ну и натурально стандарт с потенциалом. Козел покидая мяч на десятку. Перович б'е по воротах и так подается, что мяч докрануўся кыргыза и отповедно пайшоў за боковую. Хотя, магчыма, это есть стандарт на карысць сталічных гульцоў. Перахапілі мяч гульцоў. Зноў Вячеслав Воронин. Альшевский. Ну, мы казали про то, что у столицы нема серьезных проблем со складом. То же самое повинны отзначить и у дачнини команды Александра Черника. Оптимальное сполучение у тых и у іншых. Воронин дзяжурыць, чакае перадачы ад Алексея Кашэўскага. Ну, не такая ўжо і простая задача прайсці абарону сталіцы тады, калі футбалісты каманды Чыбісава паспяваюць вярнуцца назад, размеркавацца па пазіцыях, хуткасці ім хапае, калі што, і вольныя прасторы перакрыць. Тут і на самой хуткасці, на контратаках не ўсё атрымліваецца. Прасторы перакрыць. Зноў стандарт. Узмацняе ціск сталіца. Праз центр, все у один дотык, то, что зараз даводится нам с вами назирать, и одразу праз капитана, праз Игоря Шервича. По-разному складываются матчи, и поміж коллективами такого кшталту, але то, что зараз можно назирать на середину сакавіка, треба значить, что все, что у нас, звичайно, мы кажем, написано на папері, оно и проявляется не все, что у гацовцев. Что маю на увазе, перавага столицы с потенциалом на перамогу в гэтым матче, а я так мяркую, что и гости объективно могут с гэтым погодиться, яна відавочная. Але при ўсім пры тым, команда Мінска чарговым разам гэта адзначаем, гэта калектыў, які прайсці не просто і зараз у тым ліку. Вось гэта сціплыя лічбы на табло, таму яшчэ одно яскравае пацверджанне. Атака можа працягнуцца з пераводам на Артёма. Козел у няпростай сітуацыі, правай нагу нязручна яму было, усё атрымлівалася на хуткасці, прымаў гэты мяч, пастараўся яго апрацаваць, каб паспець прабіць па варотах. Вось зараз, каб так на супрацьход абыграць абаронцу. Тут адзначым гульню Александра Антонова, час выйшаў наперад. Відавочна, што Александр Чыбісаў ставіць сталіцы гульню максимально хуткую и максимально эффективную. Магчыма, хтосьці можа сказаць і, ну так, суадносна простую, але насамрэч гэта не тая самая простота, якая горш за і далей па прымаўцы. Гэта просто азначае у першую чаргу максимально эффективна. Ну, вось подключение, напрыклад, Максима Трофимовича. Ось узгадываем, ягоны коллега Алексей Лукша, звычайно, калі ўжо выходзіць наперад, і он стараецца ў першую чаргу дзейнічаць надзейна, каб да мінімума звесці нейкія праблемы, варыянты, памылкі. Яны заўсёды, зразумела, прысутнічаюць, гэта трэба мець на увазе, калі галкіпер падключаецца да гульні. Максим Трофимович у гэтым сэнсе гуляе крыху болей смела. Ну і магу згадаць, што такая традыцыя, калі пажадаеце часцяком у свае часы, калі, напрыклад, прызначалі стандарт у варот сталіцы, калі Алексей іх абараняў, звычайна такі моманты пакідаў. Дзякуй Вольгі Паўлюць. Яна паклапацілася пра нашу тэхніку.
свой чалавек. Вольгу Паўлю цудоўна ведаем не толькі як рэфері FIFA, якая абслуговвае матч па міні-футболе. Мы памятаем, як яна ўпрыгожвала і будзе ўпрыгожваць, упэўнены ў гэтым і сезон па пляжцы, абслуговвае матчы і чэмпіёнат краіны па гэтым відзе спорту. Ну і па судзейству, я мяркую, ніякіх пытанняў не павінна быць у тым ліку і з боку Мінска. Две жоўтыя карткі Ковалевичу і Вороніну цалкам заслужаны. У нас тайм-аут. Внимание, парни, основной момент. Теряйте концентрацию. Пару раз потерялись вообще так легко. Там под пятку, на разменах менять. Ближе к игрокам играть. Играть защитником, я тебе сказал. У вас 2 раза Джан играет последний. Не летите все вперед. Холодная голова. К их игрокам ближе играйте. Не давайте зазора. Ближе к игрокам. Избивайте вы. Вы даете зазор, они разрываются. Слышите или нет? Ближе к игрокам. Голову включай, Держан, мы делаем 2, ты идешь под Андрея, куда ты бежишь в угловой? Ты режешь и под Андрея, куда ты бежишь? Холодная голова, все нормально, уже вошли в игру. С заменами не меняйтесь, не выходите сами, кто хочет поиграть. Я регулирую пока, по одному, там, левшу, туда-сюда. Хорошо? Давайте. Давай. Чым калі гульцом быў, ён стараўся трымаць сітуацыю пад кантролем, тым болей, калі ён валодае уладай як галоўны трэнер, ён валодае ўсё трэба кантраляваць. У тым ліку і змену складаў, у тым ліку вось вы зараз бачым, як на кантрасце з іншымі сваімі калегамі, як ён праводзіць тайм-ауты, гэта некая калегіяльная парада. Так, раюцца, кожны выказвае свае думкі. Ну, магчыма, калі на гэта ёсць падставы, калі ёсць рацыя на гэты конт, магчыма, і такім чынам могуць праводзіць тайм-ауты. Тут слово ўзяў толькі Александр Чэвнік. Аўтарытэтны, бясспрэчна, спецыяліст, які якраз падказаў сваім гульцам, што з гэтай сталіцы можна і варта гуляць з кантролем мяча, не дапускаючы тых памылак, мы ўжо адзначалі некаторыя з іх, пад ціскам, пад прэсінгам з боку гаспадароў, так, зусім не абавязковае парушэнне правілаў. Ну і перакрываць зоны, не даваць магчымасць разыгрываць у адзінковыя просы, адна з якіх скончылася ўзяццем варот Антонова. Калі Гарбенка на вольную прастору вывеў Шахруха, а дагэтуль быў яшчэ момант з удзелам Артёма Козела. Дарэчы, вось гэты спецыяліст Александр Чэбісаў у першым тайме пакуль яшчэ мае права сам таксама взяць тайм-аут яшчэ да першага перапынку. Ну, увогуле матч паміж гэтымі калектывамі часцяком былі даволі выніковымі. Узгадаем хаця вось першую гульню менавіта вышэйшага дывізіёна ў чэмпіянаце 19-20 гадоў, напрыклад, матч, які скончыўся з лікам 8-4. Ну і зрэшты гульня першага круга, як і круці, перамога Мінска 6-4, 10 галоў. Так сур'ёзна адрозніваецца ад галявога тэмпу, ад нашай статыстыкі, якую мы зараз маем на табло. Матч паміж гэтымі калектывамі ў мінулым сезоне скончыўся упэўненай перамогай айцішнікаў 6-1, але ўвогуле узгадваў, што толькі двойчы Мінск сталіцу ў гісторыі супрацьстаяння гэтых калектываў у шэшым дывізіёне абыграў. Вось той самы матч першага круга, гэта толькі адна з 2 вікторый. Ну, як я ўжо казаў, ніводнага разу Мінск на гэтай пляцоўцы айцішнікаў не перамагаў. Антонов двойчы, памятаем, як ён біў па варотах, умее гэта рабіць, але зараз такая слушная перадача на Андрэя Семенюка. Той, правда, мяч страціў. Ісламаў. І тут ужо здорова згуляў Віталь Шадурка. І тут ужо здорова згуляў Дмітрий Швяткоў, Владимир Піскун, Александр Рашевскі ў свае часы забівалі абедзве каманды. Узгадаю, што у сталіцы найлепшы страйкер гэта Гарбенка, той самы, які сёння асіставаў Шахруху. Але калі кыргызы будуць дзейнічаць такім чынам і надалей, я так мяркую, што яны хутка мяшаюцца ў барацьбу за званне найлепшага бамбардзіра. У Жыгалка і Каралішына па 4 мячы. У Мінска
2 Семенюкі, 5 мячоў правёў Дзяніс, ну, адпаведна. І у Андрэя 4, як і у Швядко. Ну, хтосьці можа сказаць, не так і шмат, калі мы бярем ва ўвагу, напрыклад, выніковасць таго ж Вітэна. Пагаджуся з гэтым. Тым не менш, напрыклад, выніковасць таго ж Вітэна, вялікая іх колькасць, канешне, гэта звяртае на сябе ўвагу, але галоўнае вынік. Ну, час пакажа, на што здольныя хлопцы. Я маю на ўвазе ў першую чаргу кыргызскі дывізіён, легіён, калі пажадаеце. Пакуль па першых уражаннях усё выглядае так няблага. Я маю на ўвазе не толькі Шахруха і Данёра у складзе гаспадароў, зразумела, і Ржана Бактыбаева, якім зараз супрацьстаіць сваім суайчыннікам у гэтым матчы. Перавод направа, сходу, ну, ўсё ў 1-2, такі Ігор Кавалевіч паклаў корпус. Было ясна, што хутчэй за ўсё гэты удар будзе блакіраваны. Будзе браць. Але, на мой погляд, меў бы рацыю. Но все ж таки толькі 1-0, усё так вельмі на тоненькага. І другі гол перад перапынкам вельмі патрэбны айцішнікам, адназначна. Андрей Семенюка адразу накрыў. Артём Якубаў. Якубаў усё часцей з'яўляецца на пляцоўцы. 47-й матч праводзіць. Увогуле ў гэтым сезоне 15-я сустрэча, неблагія паказчыкі. Я маю на ўвазе сталіцу ў першую чаргу, бо калі браць ва ўвагу агульную колькасць матчаў, то ён тут самы вопытны. Олег Гарбенко хіба што толькі у гэтым сэнсе можа яго пераўзысці. 346-я сустрэча, 158 мячоў на рахунку. У гэтым сезоне 6 галоў забіў за 14 сустрэч. Перавод на Бактыбаева. Ну, ось бачым, так, выхад галкіпера, падаецца, павінен, ну, колькасная перавага адпаведная павінна быць у каманды, што атакуе. Але калі не ўдаецца перайсці, падысці нават да цэнтральнай лініі, калі ўсё перакрыта, прэсінг, гэта проста атрымліваецца нейкая такая залішняя рызыка, калі пажадаецца. Ось адбылася б страта мяча, так? У выкананні Ржаны. І што надалей ўжо сітуацыя мяняецца. Гэта той самы выпадак, адназначна мы можам сказаць, ось зараз, так? 1-0, калі і ў міні-футболе розніца істотная. Падаецца толькі 1 гол, так? Але 1-0 і 2-0 гэта сур'ёзна. Ну і тактыка. Зразумела, што ў сталіцы, будзем ужо казаць па праўдзе, клас гульцоў ўсё ж такі. Тактыка, ведны клас каманды, эмоцыі, патэнцыял на перамогу. Але Мінск недалёка. Адназначна. А вось менавіта тактыка, гульня, прэсінг, высокая гульня у гэтым сэнсе. Ну, проста нейкая такая люстэрка. Адлюстроўвае проста тактыку сталіцы. Не хапае, вось, гэта ўжо істотна. Фактор, на які варта звярнуць увагу, не хапае вастрыні, не хапае небяспекі ударам Мінска. Не так ужо і шмат удараў сталіцы. Як ні круці, аднаўленне сезону справа асаблівая. Гэта матч 17-го тура, які завяршаецца такім чынам. І першы тайм ужо падыходзіць да сканчэння гульні сталіцы і Мінска. 16-й тур матча, у тым ліку і перані гульні сталіцы і Мінска з дынамаўцамі зусім хутка адбудзецца. Ну, прыемна адзначыць, што гэтая паўза, што ахвяравалі матчамі папярэдняга тура, яна ўсё ж такі прынесла плён, не без гэтага адназначна. Даць магчымасць як след падрыхтавацца, каб ніхто са зборнікаў і пашкоджання не атрымаў. Ну і ўсе справы ў заяўцы, у тым ліку і на пляцоўцы мы іх бачым. Па меншай меры гэта датычыцца ў першую чаргу гульцоў сталіцы, у тым ліку.
У Вароніна было немало шансаў прабіць паваротах. Увогуле ён адна з найбольш прыкметных фігур у складзе Мінска. Паспеў нават яшчэ і жоўтую картку атрымаць, як і Ігор Кавалевіч. Вопытных гульцоў у складзе Мінска хапае, так што расслабляцца гаспадарам рана. У тым ліку ў першым тайме, дарэчы. Варонін. У тым ліку ў першым тайме, дарэчы. Адбіваюцца айцішнікі. Чекаюць перапынку. Ну, я так мяркую, што Чыбісаў на 100% гульнёй сваёй каманды явно незадаволены. Добра яшчэ, што лічбы пакуль на рахунку гаспадароў, з розніцай толькі ў адзін мяч. Змена складаў у Мінска. Зноў на пляцоўцы з'яўляецца Андрэй Семенюк са сваімі таварышамі. Першую чацвёрку узгадаў Ігор Кавалевіч, Дзяніс, Андрэй Семенюкі. Ну і, зразумела, пра былога гульца сталіцы Віталій Шадук не забываемся. Антонов. Вось якраз пераводам на капітана, на Дзяніса Семенюка. Не вельмі спрыяльная перадача. І плюс да таго, вось гэтыя перадачы па паветры, якія ідуць, ну, для адрасату не самая простая сітуацыя ўзяць мяч пад кантроль, бо заўсёды пад прыглядам саперніка. Пайшоў мяч за бакавую ці за лінію ворот. Могло так падацца, што за лінію ворот. І вось за 23 секунды хітры Александр Чыбісаў, ці хтосьці можа сказаць, і мудры, гэта таксама будзе праўдай, бярэ тайм-аут ля ворот. Чакаў ён гэтага моменту. Стандарт для ворот Антона. Сведите их чуть-чуть вот сюда. Вот так вот. И это станьте вот прям сюда. Здесь без разницы, как они поставят. Там дальний, зона, не зона. Может быть, сказано. Вот этот, Олег, дальний удар, бьющий. Понял? Олег, ты на мяче. Здесь работа. Или кто там тянет? Вот этот тем. Все. Амаль за 25 секунд да сканчэння першага тайму, да перапынку, тайм-аут скончаны. Александр Чыбісаў давёў, што жадаў давесці да сваіх падначаленых. Александр Альшэўскі. Ну, колькі тут агульных імен. Ну, зрэшты, калі мы кажам пра матч падобных калектываў, заўсёды тут пяцёрка, сямёрка гульцоў, у якіх кар'ера звязана з сапернікам. Ось такая рэчаіснасць нашага чэмпіянату. О, як дакладна ўсё атрымалася. Якраз у каментатарскую пазіцыю, калі мяч ляцеў, я, ну і па тэлевізійнай карцінцы ведаў, што гэта будзе дакладна. Ну, выкідваць яго мы не будзем, каб не патрапіць куды не трэба. Але галоўнага мяч у сетцы варот Мінска мы не ўбачылі. Галоўнага для сталіцы, у першую чаргу, чаму і бралі тайм-аут. Ну, а гэта свой чалавек для сталіцы, толькі што быў на вашых экранах, так што мяч узяў пад кантроль, не давяраючы нашай тэлевізійнай брыгадзе, наколькі я разумею. Фото на памяць. Ну, фол 100% і болей за тое. На гэтае парушэнне правілаў супраць Сергея Лавора можна было б і расцаніць парушэнне вартае жоўтай карткі, па сутнасці. 5 секунд для стандарту. Прамога удару па варотах. Так яно, прынамсі, і ёсць. Біў Олег Гарбенко. І свісток. Свісток за амаль што 3 секунды да перапынку. Лавор. Вось колькі я памятаю, палова жоўтых картак Сергея гэта эмоцыі.
І зараз, ось, наприклад, той, што ён перашкаджаў Антону, гэта не ў малой ступені псіхалагічная складаючая, эмацыянальна. Скончыўся першы тайм перамогай сталіцы 1-0. Адзіны мяч забіў Шахрух Махмадамінаў з перадачы Олега Гарбенка, але я асаблівы акцэнт раблю на фразе «толькі 1-0». Усе падзеі яшчэ наперадзе, у нас перапынак. В прямом эфире телеканала «Беларусь-5» проект «Спортцентра». Это значит только актуальные новости из мира спорта, рекорды, достижения, имена. И о главном к этой минуте расскажу вам я, Майя Лыкова. Смотрите в выпуске. Российского вундеркинда остановить не получилось. Арина Соболенко проиграла свой второй финал в Индиан Уэлсе, уступив Мире Андреевой. В Центральной Азии играем без капитана. Александр Мартынович не поможет сборной Беларуси по футболу в ближайших товарищеских матчах. Арина Соболенко не смогла остановить Миру Андрееву. Первая ракетка планеты проиграла свой второй финал в Индиан Уэлсе. В решающем поединке 17-летняя россиянка оказалась сильнее 2-6, 6-4, 6-3. Таким образом, Андреева выиграла 12-й матч подряд. Ранее российская теннисистка стала чемпионкой турнира категории WTA 1000 в Дубае. Благодаря триумфу в Калифорнии, это лишь третий титул в карьере для Миры, Андреева поднялась на 6-ю строчку женского рейтинга. Несмотря на поражение, Арина Соболенко упрочила лидерство в мировой классификации, увеличив отрыв от Иги Швентек до 2231 очка. Виктория Азаренко поднялась на 32-е место. Александра Соснович осталась на 115-й позиции. Уже завтра в Майами стартует второй турнир солнечного дубля. В основной сетке сыграет Арина Соболенко и Виктория Азаренко. Александра Соснович не смогла преодолеть квалификацию, уступив в стартовом матче австралийке Кимберли Бирелл. Капитан сборной Беларуси по футболу Александр Мартынович не сыграет в товарищеских матчах против Таджикистана и Азербайджана из-за травмы. Об этом в эксклюзивном интервью «Спортцентру» рассказал главный тренер команды Карлос Алос. Сегодня утром сборная отправилась на спарринги транзитом через Санкт-Петербург. Для подготовки к товарищеским играм тренерский штаб сборной вызвал 24 футболиста. Однако большая часть из них присоединится к команде на месте. Сегодня из Дома футбола в аэропорт отправились лишь 10 игроков из белорусского чемпионата, плюс Валерий Бочаров. Из тех 24 футболистов, что я вызвал, все в строю. По крайней мере, после выходных других новостей нет. Понятное дело, после тура в различных чемпионатах могут возникать какие-то нюансы, травмы и другие объективные причины, по которым игроки не смогут прибыть на сбор. Но, повторюсь, пока таких новостей нет. Так что с названной обоймой мы собираемся провести 2 матча. Что касается Мартыновича, то в последней игре за Кайрат он был заменен во втором тайме по медицинским показаниям. Я звонил Александру после этого, он сказал, что почувствовал дискомфорт. И сейчас проходит связанное с этим обследование. Тесты показали, что месяц ему придется провести вне игры. В воскресенье завершился первый тур футбольной высшей лиги. Действующий чемпион начал новый сезон с победы. Минская «Динамо» минимально переиграла «Сморгонь» в домашней встрече 1-0. «Медведи» долго сдерживали напор бело-голубых, но в середине дрогнули под натиском Вадима Пигаса, который в одиночку протащил мяч через полполя и отдал передачу на Педро Игора. Бразилец завершил атаку, прострелив с острого угла. Отмечу, последние 10 минут матча «Динамо» играли в десятером. Илья Калачев получил красную карточку и был удален с поля. Старт сезона всегда тяжелые игры, надо немножко вкатиться. И да, было и в первом тайме тяжело взламывать оборону соперника, во втором тайме получилось забить гол, потом было удаление. Это всегда неожиданно и надо как-то перестраиваться. Вот, вышел центральный защитник вместо полузащитника у нас опорного, поэтому, ну, понятно, это не в плюс, но мы перестроились и довели игру до победы. Мы потихоньку растем. Сейчас мы недовольны уже поражением от чемпиона и как складывался матч.
Я считаю, что мы потеряли очки, но это всего лишь начало. Двигаемся дальше. Команда строится, опять новая команда. Тяжело нам удерживать футболистов у нас в Маргоне, поэтому команда меняется каждый год. Ребята потихоньку растут. Прошло 2 месяца, как вместе мы работаем. Я думаю, что это совсем маленький срок, но я думаю также, что видны проблески, то, что мы хотим делать, как мы хотим играть. В других матчах в воскресенье Дзержинский Арсенал и Брестская Динамо не выявили победителя 1-1. А МЛ Витебск в гостях победил Слуцк 1-0. Таким образом, команда Вадима Скрипченко набирает 3 очка и начинает новый сезон с 4-й строчки турнирной таблицы. Лидирует после первого тура Неман. Барселона продлила победную серию до 4 матчах во всех турнирах. Синегранатовые проявили характер, обыграв Атлетико в матче 28. БЧ разгромил Меркурий ГТК в матче 17-го тура чемпионата Беларуси по мини-футболу 6-2. У победителей хитрик оформил Павел Книга. Благодаря домашней победе железнодорожники поднялись на 6-ю строчку турнирной таблицы. Брестский Меркурий остается за пределами зоны плей-офф, 9-е место. Напомню, вчера Витен перехватил лидерство в чемпионской гонке у охраны «Динамо». Минчанка продолжает бороться за путевку в плей-офф волейбольного Кубка России. Предварительный раунд проходит в Красноярске. После воскресной победы над Енисеем команда Ольги Пальчевской не справилась с Амичкой, проиграв все 3 сета. Сегодня столичные волейболистки смогли навязать соперницам борьбу только в 3-й партии. Завтра Минчанка встретится с Тулицей. В предварительном раунде турнира выступают 6 коллективов, досрочно завершивших регулярку Суперлиги. Дальше пройдет только 4 команды, к которым присоединится квартет, не сумевших пробиться в полуфинал российского чемпионата. А теперь к хоккею. Гомель обыграл «Металлург» в 5-м матче четвертьфинальной серии Кубка Президента и вышел вперед 3-2. Для победы рысям понадобилось 78 минут игрового времени. Судьбу встречи решил гол Николая Сусла в овертайме 1-0. Что тут расстраиваться? Есть проигрыш, есть конец серии. Еще же не конец серии, поэтому живем и едем домой. 2 команд, болельщики, они наблюдают такое спортивное соревнование, длительное, такое изнурительное, 2 коллективов. Вот, причем даже с одной области, получается. Это, я думаю, такой спортивный праздник, он удается. Сегодня может определиться второй участник полуфинала. Витебск принимает Брест. Напомню, перед 5-м поединком «Медведи» ведут 3-1. А вот сражение Немана и «Динамо» Молодечно продолжится еще как минимум 2 матча. В этом противостоянии пока 2-2. Сегодня красно-черный на своем льду сыграет против коллектива Игоря Руфа. Этот матч начнется в 19:50 и будет показан в прямом эфире на «Беларусь-5» и «Беларусь-5 Интернет». Белорусский вратарь Никита Толопила был признан первой звездой матча. Его Абботсфорд дома минимально переиграл Калгари Рэнглерс в очередном матче регулярного чемпионата Американской хоккейной лиги. Толопила провел 4-ю сухую игру в сезоне. Он отразил все 30 бросков и был признан первой звездой вечера. Одноклубник Никиты Данила Климович и защитник Калгари Рэнглерс Илья Соловьев исполнили по 2 броска и завершили встречу с нейтральным показателем полезности. А вот Алексей Колосов не смог помочь Лихай Уэлли одержать победу над Скрентон Пингвинс 3-5. В этой встрече белорусский голкипер отразил 17 бросков из 21. В 10 матчах АХЛ Колосову удалось одержать лишь 4 победы. Далее к событиям в НХЛ. Колорадо на домашнем льду вырвал победу у Далласа. Победную шайбу ворота звездных в овертайме забросил Кейл Макар. Ассистировал ему Натан Маккинон. 29-летний форвард набрал уже 103 очко в сезоне. Прямо сейчас он лидер лиги среди бомбардиров. Напомню, недели ранее в дебютном матче Артема Левшунова за Чикаго Маккинон достиг отметки в 1000 очков за карьеру. А вчера после победы над Старс игроку устроили чествование, вручив ему золотую клюшку. Gabe is presenting Nate with the traditional gold stick in acknowledgement of reaching the 1000-point mark.
30 тысяч участников из 126 стран мира ежегодного римского марафона отдали дань уважения Папе Римскому. Их молчание 42 секунды на 42 километра марафона – это знак поддержки больному 88-летнему папе, который уже месяц находится на лечении. Римский марафон, который проводится уже 30-й год, стартовал недалеко от Колизея. А затем его путь прошел мимо наиболее посещаемых достопримечательностей Рима. Папа Франциск, который с 14 февраля находится в больнице с двойной пневмонией, в прошлые годы приветствовал участников марафона во время своего воскресного обращения. Мероприятие собирает деньги для благотворительных организаций Рима. Врачи заявили, что 88-летний понтифик больше не находится в критическом, угрожающем жизни состоянии. Но подчеркнули, что его состояние остается сложным из-за возраста, отсутствия подвижности и потери части легкого в молодом возрасте. На этом у меня пока все новости. Оставайтесь на телеканале «Беларусь-5» и канале «Беларусь-5 Интернет». Я с вами не прощаюсь. Еще увидимся непременно. Большая распродажа электроники на Озон. Умная колонка ВК «Капсула Мини» от 124 рублей. Телевизор «Хартенс» от 545 рублей. Подарки в А1. Вся техника в А1. Наушники, смартфоны, рассрочку в А1. Скидка 35% на смартфон Honor 90 в А1. За рыбой в соседей. С 12 по 25 марта. Горбуша филе Дель Маре 600 грамм всего 11,99. Консервы рыбный тунец филе натуральный всего 5,29. Форель Дель Маре филе соленое 200 грамм всего 10,99. Соседи, всегда выгодно зайти. Подробности на соседи.бай и по телефону 7290. Знову говорите, показывая Минск, у дадзеным выпадку мы кажем непосредственно про столицу нашей з вами краіны, а не про адпаведны міні-футбольны клуб. Гэта завершаючая 17-й тур сустрэча чэмпіянату краіны па футзале, па міні-футболе, каму будзе заўгодна. Гэта спартыўны комплекс Кава-Уручча і гэта сталіца супраць адпаведнага міні-футбольнага клуба Мінск. Пакуль 1-0 на карысць каманды Александра Чибисова. Один мяч забіў Шахрух Махмадамінаў. Кыргызскі легіянер скарыстаўся пасам Олега Гарбенкі. Але 1-0 по такім футболе з такім узроўнем соперніка, конечно, гэта ніякая не гарантыя набору максімуму ачкоў, якія важныя для сталіцы ў тым ліку, бо як ни круці, тут у нас да красавіка толькі вось так рукой падаць, так? І зусім хутка стартуюць, насамрэч хутка будзе дадзены старт ужо матчам плэй-офф. Натуральным чынам гэта ўжо іншая гісторыя, але каманды ў першую чаргу павінны набраць адпаведны тонус, павінны выйсці на пік формы, рашаючы сустрэчам. А там ёсць каму пазмагацца за залатыя ўзнагароды. Гэты сезон, прыемна тое адзначыць, насамрэч, на мой погляд, адзін з найбольш цікавых. Я так мяркую, што гэтае прыгажонне зараз кідае позірк на вынікі 17-го тура, якія я вам яшчэ раз узгадаю перад пачаткам другой паловы сустрэчы. На што варта у нас тут звярнуць увагу? На пазіцыі галкіперу. У першую чаргу яны без змяненняў. Ну дык вось. Бычэ абыграў Меркурый з лікам 6-2, 4-2. Вітэн аказаўся мацней за ВРЗ. Гэта у немалой ступені нейкая рэпетыцыя, калі пажадаеце, на мой погляд, медалёвых баёў. Барысаў дома, калі ўжо прайграваць, дык з громам 7-10 уступіў гасцям. 3-0 дынамаўскае дэрбі такім чынам скончылася. УВД супраць БНТУ. 5-4 Ахова Дынамо ледзь абыгралі ЦКК з розніцай толькі адзін мяч. Ну, пры ўсім пры тым,
Затое інтрыга на добрым узроўні, вялікая колькасць забітых мячоў. У нас пакуль толькі адзін, і гэта на суперак статыстыкі гістарычнай гульняў паміж гэтымі калектывамі. Я ўжо казаў неаднаразова пра паражэнне сталіцы ў першым крузе 4-6. 8-1, напрыклад, Мінск разграміў сталіцу ў лютым 2024, а столица дома обыграла Минск с ликом 6-1. Так что у нас отрымливается две сустрэчы запар. Менавіта яшчэ раз гэта я падкрэслю, у вышэйшым дывізіёне столица Мінску прайгравала. Прычым, канешне, гэта 1-8, но вельмі балючая справа. Але я скажу так, столица заўсёды гэта была команда волевая, гэта команда, на мой погляд, нават не регулярнага сезону, а менавіта плей-офф. Так што пакуль насамрэч, нават зыходзіш проста з гульні калектыву, з іх вынікаў ніякіх далёкіх выводаў не робяць. Дастаткова проста узгадаць, вось, напрыклад, той же Вітэн. Гістарычны, на мой погляд, сезон, вельмі адметны сезон 20-21 гадоў, калі ўлетку 21 году да плей-офф Вітэн падышоў са 100% паказчыкам выніковасці ў рэгулярным сезоне пры фармаце ў 12 калектываў. Такое можна толькі паўтарыць усе перамогі ў рэгулярным сезоне. І болей за тое, я там тут нават і прозвішчаў не буду называць, з такімі дасведчанымі спецыялістамі у размове чуў ад іх думку наконт таго, што Вітэн без усялякіх праблем там пройдзе ВРЗ і даможацца перамогі за літаральна 3 сустрэчы. Не тое было. Што бы чэ, што ВРЗ навязалі барацьбу сваім сапернікам і плей-офф атрымаўся медалёвы менавіта як след. Вось тут на гэтай пляцоўцы сталіца прайграла чыгуначнікам, тыя сталі уладальнікамі бронзавых медалёў, і то адбылося ўпершыню, калі сталіца, прабіваючыся ў матчы нокаут раунда, не змагла ўвайсці ў тройку найлепшых. І бычэ таксама ў гэтай пары ніхто не разглядаў як галоўнага прэтэндэнта на перамогу. Вось як яно адбылося. А давайте узгадаем залатыя матчы. Спатрэбілася 5 сустрэч. І ў выніку ўсё ж Вітэн атрымаў перамогу, але ўсё адбылося ў такой напружанай класнай барацьбе ў самай канцоўцы, напрыклад, напрыканцы сустрэчы на пляцоўцы Вітэну ўсё ж магло змяніцца. Ну гэта так, лірыка, такі позірк у нядаўняе мінулае. Ну а тое, што датычыцца сучаснасці, рэчаіснасці, у нас на 18:22 яшчэ да сканчэння матчу сталіца пачынае ціснуць на варот Александра Антонова, 21-го нумара. Я згадаў пра тое, што у нас змяненняў на пасту галкіперу няма. Максим Трофимович по-ранейшаму абараняе вароты сталіцы, і Алексей Лукша, галкіпер нашай краіны, нашай зборнай, нумар 12, пакуль на лаўцы запасных. Тое ж самае датычыцца Вячеслава Быкоўскага, які як рэзервны галкіпер. Ну, першапачаткова, зразумела, мы Антонова разглядалі як галкіпера на гэтую сустрэчу. Быкоўскі пакуль у рэзерве. Ну, раз у нас размова пайшла пра гасцей, надалей пра першую чацвёрку скажам. Гэта Семенюкі, Андрэй, нумар 7, капітан нумар 20 Дзяніс, 27 Ігор Кавалевіч і, натуральна, нумар 9 Віталь Шадурка. 5 Эржан Бактыбаяў, 14 Микита Крывіцкі, 17 Алексей Кашевский, 10 Вячеслав Воронин, 77 Владислав Хомутовский, 87 Павел Рубникович, 99 Иван Дроздов, Александр Ильшевский, номер 19. Две жоўтыя карткі атрымалі футболисты команды. Номер 9 Воронин и Кавалевич. Ну и зараз у нас першы фол. А на пачатку гэтай сустрэчы 5, 6, 7 хвілін прайшло, ніводнага фолу не было ні ў сталіцы, ні ў Мінска. Фалы пайшлі толькі пасля таго, як Шахрух адкрыў ліку сустрэчы ў гэтым матчы. Данёр Аманбаев, номер 3, 9 Алексей Якубов, 10 Александр Умпирович, 16 Артем Козел. У Шахруха 17 номер на спине, Шахрух Мухмадаминов. Кыргызскі легіянер на сталіцы. Данёр таксама мае дачыненне да гэтай краіны, як, дарэчы, Бактыбаев. 20 Нур Исламов, капітан номер 21 Ігор Шчербіч, 26 Артем Якубов. Ну а першая чацвёрка гэта Олег Яромин, Сергей Лавор, Олег Гарбенко і Владимир Пискун.
Александр Чибісов, галоўны трэнер сталіцы. Каманда, якая пакуль выйграе, але пакуль, відаць, па ўсім гэта ключавое слово. І гэта цудоўна разумеем Ігор Шэрбіч, звышвопытны капітан. Олег Гарбенко. Тут іншая ўжо справа. Ну, па сутнасці, калі мы ўжо кажам пра Гарбенко, дай Бог яму здароўя яшчэ папыліць на пляцоўцы. Чыбісаў міні-матчу правёў, чым Гарбенко. У Гарбенкі, узгадаю, і галевая перадача зараз на рахунку 520-й матч. У вышэйшым дывізіёне 319 галоў. Ну і як для каго, а для мяне Гарбенко гэта ў першую чаргу гулец сталіцы. Ну, прынамсі, і лічбы кажуць пра тое. 324 матч, 164 галы ў футболцы айцішнікаў. Ну, я ўжо матч, 164 галы ў футболцы той іншай каманды, і нават і забівалі ў тым ліку. Напрыклад, зараз за сталіцу гуляе Піскун, за Мінск Воронін, Крывіцкі, Альшевскі, Чурылін. Усяго ў вышэйшым дывізіёне і за сталіцу, і за Мінск гулялі 13 футбалістаў. Альшевскі, Піскун, Швятко забівалі ў тым ліку у гэтых супрацьстаяннях. Другі фол гасцей. А для гаспадароў яшчэ одну падзею варта азначыць. Увогуле так атрымліваецца. Ну, я не кажу, што гэта радавая сустрэча. Насамрэч, натуральным чынам гэта важны матч сам па сабе са спартыўнага пункту гледжання, але ён важны ў нейкім такім гістарычным аспекце, калі пажадаеце. Я ўжо шмат інфармацыі правёў на розны конт з рознага кшталту. Адзін з іх гэта юбілей. Гэта 400-я гульня сталіцы ў вышэйшым дывізіёне. Узгадаю, што перад стартам гэтай гульні прайшла адпаведная ўрачыстая цырымонія, звязаная з перамогай жаночай каманды сталіцы ўжо 4-й раз. Айцішніцы сталі найлепшымі, і Ольга Міскоўцева атрымала свой заслужаны прыз, капітан каманды, плюс да таго яшчэ і нанесла сімвалічны удар, першы удар у гэтым матчы. А ў перапынку прайшоў так званы батл акадэміі. Упершыню такое адбылося. Я ўзгадаю, ёсць две акадэміі. Ну, у Мінска гэта зразумела, гэта ўжо традыцыі. У сталіцы ёсць свая таксама акадэмія. І ў выніку у гэтым конкурсе перамаглі малыя мінчукі, выхаванцы акадэміі менавіта Мінска. Гэта толькі пачатак ось той справы, якая накіраваная якраз на новае пакаленне. Надалей, напрыклад, у наступным сезоне на пляцоўцы вось гэтага палацу спорту ва Ўруччы падрыхтуюць так званы фіджитал чэмпіянат. Ну, для новой аудитории, мне падаецца, гэта не навіна. Но у нас тым часам лік нарэшце робіцца 2-0 намаганнямі Владимира Піскуна. Ну, вось мы пра яго ўзгадвалі. Забіў варот сваёй былой каманды і забіў 5-й гол у сезоне, 14-й сустрэчы. Другі ў гэтым матчы ў падзенні накіраваў мяч строга у 14-й сустрэчы. Другі ў гэтым Чыбісаў. Чакаў ён гэтага. Ну, а гэта чыста індывідуальная майстэрства, калі пажадаеце. Ініцыятыву ўзяў, прайшоў. Хто памятае, пра што мы казалі? Дрыблінг. Ён апраўданы для многіх спецыялістаў, для многіх трэнераў у гульні сваіх падапечных. Толькі ў адным выпадку, калі ён будзе спрыяць гэты самы дрыблінг выхаду на ударную пазіцыю. Зрэшты, так яно адбылося. Ну, Александр Чэрнік разумее, што пры такім матчы, пры такім развіцці падзей, ну, не варта увогуле здавацца ніколі, але ўжо 2-0, ну, гэта ўжо сур'ёзна па такой гульні. Не хапае проста элементарным чынам, не хапае нармалёвых атак, удараў па варотах Трафімовіча. Так што пры такім футболе, пры такой гульні, натуральна, кожны гол, а тым больш гол, які павялічвае адрыў у ліку, узмацняе перавагу, гэта важная рэч.
У Пескунах это 112-й гол в вышедшем дивизионе, 233-ю сустрэчу проводит Владимир. У футболцы столицы 27-й гол при 67 матчах. Ну і ў гэтым сезоне я про гэта таксама ўжо згадваў, 5-й гол. Вось падаецца, яшчэ раз, да, таксама звяртаем увагу на гэтую статыстыку. Не так уже шмат забіваюць айцішнікі. Ну, насамрэч, калі узірнуць, напрыклад, тых же найлепшых бомбардзіраў, там 7 мячоў, у таго ж Вітэна, там, ну, багацце гульцоў, якія ўжо размянялі другі дзесятак. Тым не менш, сталіца ўсё роўна. Гэта калектыў, які нацэлены толькі на самыя высокія месцы ў рэгулярным сезоне. Ну што, а Мінску ўжо трэба будзе і рызыкаваць у хуткім часе. Ну, а ў хуткім тут ужо вопыт Александра Чэрніка павінен яму падказаць, што яму рабіць. Ці ўжо ісці, напрыклад, на замену галкіпера, ці, магчыма, ўжо падцягваць Александра Антонова, хаця сам Антонов даволі часта яшчэ на пачатку матчу браў гульню на сябе, выходзіў, пераходзіў нават на чужую палову пляцоўкі, біў па варотах. Ёсць пэўны недаход, уже так казаць па праўдзе. Я не магу казаць, што там уже дасканалы пераход ад абароны ў атаку. Вось гэты першы пас Трафімовіча, ну, працэнтных суадносінах 40 супраць 60 з бракам, калі ўжо так казаць па праўдзе. Мяч заходзіць за бакавое. Шахрух. Ну, вось такія футболісты, як Махмад Амін, бакавое. Ільнур Ісламаў. Ну, мы з вами убачылі Владимира Пескуна ў гэтым сэнсе. Пры такім футболе, вось калі бяруць гульню на сябе, ініцыятыву на сябе, могуць зрабіць розніцу. Зараз упершыню ў гэтым матчам, дарэчы, мяч ляснуў па рамцы варот. А Данёр, Шахрух, Данёр Аманбаев, Махмад Амінаў. Дарэчы, той ж самы датычыцца Іржана Бактыбаева, хіба што толькі ў меншай ступені, па меншай меры, у гэтым матчы. Вось яны схільныя менавіта да такой гульні. У нас тым часам, вы ведаеце, лічбы па фалах, ну, 3 атрымаюць. Гэта ўжо такая розніца, якая звяртае ўвагу на сябе. Данёр, прастрэл. Я не такая звяртаю ўвагу на сябе. Поворотах у выканання Манбаева. Другі матч усяку толькі праводзіць трэці нумар сталіцы. Пакуль без галоў, але я так мяркую, што гэта толькі пытанне часу. Крывецкі на правы край. Калі мы кажам пра Крывецкага, ну, Даніла няма, таму мы можам проста згадваць ягонае прозвішча у адрозненні ад Семенюка Андрэя і Дзяніса. 15 матчаў за спіну, 2 мячы. Ну, а тут у нас страта мяча, контратака, магчыма, гэта быў залішняя перадача. Перапасоўваюцца і моцна прабіў Шахрух. Ну, вось так кыргызская пара. Аманбаев і Махмад Амінаў такі не разабраліся, хто з іх усё ж такі будзе біць па воротах, але пры ўсім пры тым мяч не страцілі. Першае, па другое прабілі ж небяспечна. У дадзеным выпадку мы кажам пра Махмада Амінава. У 17-го нумара сталіцы ўсё ў парадку з ударам. Гэта пытанняў тут проста ніякіх няма. Просто сочыш за ягонай гульнёй у гэтым матчу ў прыватнасці. Узгадаю, што менавіта ён адкрыў лік ударам у адзін дотык на хуткасці. Б'е здорава. Здорава, дакладна і дастаткова моцна. Прычым гэты удар, кажучы па хакейнаму, one-таймер, так справа асаблівая і вельмі складаная для галкіпера. Дроздов узяў мяч пад кантроль і такім чынам нічога не ўбачыў, акрамя варыянту заваявання аут. Хамутоўскі. Падштурхоўвалі Кашэўскага, ну, столькі сказаць, далёкімі перадачамі. Просто у спадзяванках на тое, што камусьці там наперадзе пашанцуе, стараюцца пераправіць мяч бліжэй да варот Трафімовіча, футбалісты Чэрніка. Хто
хто б сёння не перамог, тут 100% можна сказаць, гэта будзе рабочы вынік. Ну а вось яна, дзіцячая армія. У дадзеным выпадку мы кажам пра тых, хто мае дачыненне да Мінска. Звяртаць увагу на дзяцей гэта менавіта тое, што трэба, конечно. Увогуле ім у спорце, у міні-футболе ў прыватнасці. Давайте узгадаем, як перад Новым годам правялі адпаведны турнір на радасць дзецям. Ну, міні-футбол у школу, такі праект. Ім, дарэчы, болей за тое дадзеныя спаборніцтвы, якія прыйшліся на раствол, на другую палову снежня, мы паказвалі ў тым ліку і ў нашым эфіры. Шадурка, першая чацвёрка у складзе Мінска. Зараз на пляцоўцы нічога зноў не атрымліваецца. У час узняў нагу Олег Горбенко і даў магчымасць мячу проста пайсці за межы пляцоўкі. Усё роўна 2-0. Абавязкова вось пры такіх лічбах не трэба, не варта ніякім чынам здавацца, і гэта ўсё роўна пакідае нейкія спадзяванні. Проста саму гульню памяняць, ход сустрэчы, вось гэта ўжо не задача нетрывіяльнага маштабу. Сітуацыя псіхалагічна проста можа змяніцца, калі, напрыклад, Мінск заб'е, ўсё роўна сталіца будзе прэтэндаваць на перамогу, але гэта ўжо крыніца для натхнення для Мінска. Можна прэтэндаваць на перамогу, але і знайсці сваю. А вось так пры такім футболе вельмі складана тое зрабіць. Або, калі казаць па праўдзе, у другім тайме у Максіма Трофімовіча работы амаль няма. Здорово. Як не пабаюся гэтага параўнання, Ільнур Ісламаў прабегся па левым фланзе Віталь Шадурка. 12-я сустрэча ў сезоне, 3 мячы на рахунку. Малады гулец. Ну, конечно, у 10 разоў меней досведу яго гульні ў эліце, чым шэрагу футбалістаў у складзе саперніка, такіх як Шэрбіч, тым больш як Гарбенко. Ну і што? Тут выхад практычна сам-насам. Ну, а тут якія прэтэнзіі можна ці варта ўвогуле прад'яўляць партнёру? Прэтэнзіі можна ці... Ну, мог бы нам Перовича, конечно, отпасовать назад Козел. Ну, у любым выпадку не разобрались в этой ситуации, бо насамрэч, калі ўжо пайшла перадача ад Александра, Артём, ну, адпаведна, мог бы з такой адлегласці, з такой пазіцыі і сам пастарацца прабіць па воротах. Фол. Парушэнне супраць Хамутоўскага. Болей за тое, гэта не проста фол, гэта першае парушэнне з боку гаспадароў. Гэта стандарт з патэнцыялам. Ну, не самы вясёлы настрой Александра Чэрніка зразумелы, а чаму такая сумная дзяўчына з чэрлідзерша? Пытанне. Ну, пажадаем ёй шчасця. Стандарт. Стандарт і варыянт ці удару Дроздова, ці Александра Кашынскага. Алексей Кашынскі. Вось якраз гэта апошні варыянт, болей за то удары. Моцны мячык усіў у рукі, пальцы Максіма Трофімовіча. Павіншаваў яго з удалай гульні ніхто іншы, як Олег Горбенко. Олег Горбенко правёў найбольшую колькасць матчаў у вышэйшым дывізіёне ў складзе сталіцы. Я ўжо узгадаў гэту лічбу, гэта ўжо 324-я сустрэча. Яшчэ раз падкрэслю, гэта ў матчах сталіцы, бо у таго ж Олега і 520-я сустрэча ўвогуле ў вышэйшым дывізіёне. 20-я сустрэча ўвогуле ў вышэйшым. Ну, Антонов параўнальна нядаўна размяняў другую сотню матчаў у эліце. І ўсё ў складзе Мінска. Каманда, якая насамрэч з'явілася ў нашым міні-футболе зусім нядаўна, але з велізарным патэнцыялам. І гэты патэнцыял стала рэалізоўваць літаральна праз 2 ці 3 гады свайго існавання.
У 2019-м, усяго толькі 6 гадоў таму, Мінск з'явіўся на базе адпаведнага футбольнага клуба і юнацкай зборнай Беларусь па міні-футболе. Тады яна была складзеная з гульцоў 2000 года нараджэння. Памылка, якая прыводзіць да пэўных праблем. З перадачы у нас атрымалася Уладзіслава Хамутоўскага на Алексея Кашэўскага. Той біў з забойнай пазіцыі, насамрэч. Аднак Трафімовіч з гэтым ударам справіўся у немалой ступені, яшчэ і таму, што сам па сабе удар даволі просты быў і у немалой ступені, яшчэ і па правде патэнцыял быў не рэалізаваны. Тут так не без дапамогі рук дзейнічаюць супраць Ігора Кавалевіча. Ну, суддзі даюць гуляць, контакту хапае. Ну, а тут, конечно, подарунок, просто подарунок з боку Трафімовіча. Ну, благо, што ён гэтую самую памылку і выправіў, непасрэдна выконуючы свае абавязкі. Эржан прачнуўся, прабегся па правым фланзе, аднак пакуль ніякага плёну няма. Зноў Бактыбаев. І умяшаўся у Шахрух. Яшчэ адзін кыргыз, які знаходзіцца на пляцоўцы, але ўжо у футболцы гаспадароў. Ну, зараз яна у нас такая строгі колер, але ўжо у футболцы гаспадаролеры. Айцішнікаў, як вядома, бела-зялёныя. Данёр Манбаев. Натуральным чынам, вось яшчэ адзін момант, на які мы звяртаем увагу. Гэта кыргызскія легіянеры, гэта поўныя ступені навічкі, хаця Шахрух ужо 11-ю сустрэчу праводзіцца. У Данёра, напрыклад, усяго толькі другі матч, у Эржана 4-й. Таму па-ранейшаму пакуль прыглядаемся да іх. Аманбаев. Другая сустрэча, пакуль без забітых мячоў. Шахрух. Аманбаев. Ну, мог бы адпасаваць, дарэчы, на Махмадамінова, але не так і проста было гэтае зрабіць. Ён быў сам прыкрыты. Ну і адрасат адпаведна. Трафімовіч. Канешне, Максима тут з Алексеем Лукшай складана параўнаць, бо Лукша ўсё ж такі, як не круці, гэта асноўны галкіпер сталіцы. 231 сустрэча на рахунку. У Максима у 2 разы меней боль. Калі ўжо так казаць, ну, мы маем зараз ужо 105-й матч першага нумара сталіцы. І 50-й увогуле, дарэчы. Прыгожа атрымліваецца 400-й матч сталіцы увогуле у эліце. Ну, прыгожа непасрэдна для Максима і у Трафімовіча 50-я гульня. І вось мы ўжо казалі пра падключэнне, так, да атак. Не палічыце за спробу вершавання і Трафімовіча, і Лукшы. У Лукшы 5 галоў за 170 матчаў за сталіцу. Ну і увогуле, і в основном там і увер 170 матчаў за сталіцы. А вось у Трафімовіча 4 галы атрымліваюць у нас за 50 сустрэч з улікам гэтай. Жорстка, прямо кажучы, і я скажу, што першапачаткова, калі назіраць, як дзейнічаў кыргыз, магло так стацца, што у Шадуркі будуць большыя праблемы. А ў выніку вось зараз Чыбісаў незадаволены. Звяртаю увагу Амары Качаевай. Ну, у мяч стараўся гуляць 9-й нумар. Ён першым дакрануўся мяча. Але такая вельмі непрыемная накладка, і я тут ад усёй душы, як і любы з нас, хто гуляў калісьці ў футбол, спачуваем Шахруху. Бо вось гэты удар па голені, ды ніжэй тут да галінастопу, гэта вельмі балючая рэч. Ну і мы, конечно, вельмі спадзяемся, што з Махмадамін не варта было б яго страчваць. Узгадаю, што Шахрух адкрыў лік у гэтай сустрэчы ў матчы, які доўгім часам праходзіў, ну, у такой параўнальна роўнай барацьбе. Махмадамінаў толькі з дапамогай партнёраў пакідае пляцоўку. Ну, накладка моцная выйшла. Хаця, яшчэ раз паўтаруся, 9-й нумар гуляў ўсё ж такі ў мяч. Віталь Шадурка, на мой погляд, правілы не парушаў, хаця там Чыбісаў і
выказывал свое незадовольнение. Ну, по меншай меры, зараз можа і з'явіцца яшчэ на пляцоўцы. Тут 9 хвілін, амаль 20 секунд яшчэ да сканчэння гэтай сустрэчы. А магчыма, і тут усё залежыцца ягонага рашэння, ад адчуванняў, так? Ну і па-другое, яшчэ і ад рашэння. Ну і па-другое, то магчыма і не варта ім рызыкаваць. Акрамя іншага, сёння ў нашым матчы забіваць мячы ў самыя непрадказальныя зоны. Вось зараз заляцела на гэты балкончык. Ну і, адпаведна, яшчэ і ў нашу каментатарска-аператарскую комнату. Пакой. Ну, як кажуць дасведчаныя людзі, такое адбылося ўпершыню. Ну что, 8 у нас и замена. Замена Александра Антонова на пляцовце. Денис Семенюк. Ён зараз з мячом. И не забываем правильные вороты. Потребует Шерник вертаться як мага хутчэй назад. И вот тут уже Игорь Щербіч ля вольных ворот. Пачатак сустрэчы спакойны, так? Вось зараз уже 4 фалы ў Мінска, толькі одно парушэнне правілаў сталіцы, але мы разумеем спакойны, так? Вось зараз уже 4 толькі да першага гола. А надалей ўсё пойдзе, як гэта звычайна бывае у футзале ў такіх выпадках. Напружаны матч, такі цягучы, калі пажадаеце. Нічога дзіўнага ў гэтым няма. Па-першае, яшчэ раз гэта падкрэслю. Усё ж такі Мінск. Гэта вельмі няпросты сапернік, нават гуляючы на выездзе. На гэтай пляцоўцы пакуль Мінск сталіцу ніводнага разу не перамагаў, згадаю. Пры гэтым абыграўшы сталіцу двойчы запар, калі мы маем на ўвазе гульні другого круга, годавой даўніны ў лютым 24-го года, ў полі за год ужо. І ў першым крузе гэтага сезону. Ну і па-другое, гэта ўсё ж такі аднаўленне чэмпіянату з лікам гэтай самай паўзы, якую ўзялі і слушна ўзялі на матчы нашай зборнай. Трофимович. І тут Трофимович у час пакінуў зону. Якраз по таким футболе, по такой гульні для таго Чыбісава, ну ўсё ж мы разглядаем менавіта гаспадароў у гэтым сэнсе, на іх звяртаем увагу, бо менавіта яны першымі забілі. Адарвацца ў ліку. 2-0. Для міні-футбола, падаецца, гэта не такая ўжо сур'ёзная перавага, а вось менавіта по такой гульні ўсё ж заходзім з таго, што адбываецца на пляцоўцы, гэта ўжо такая заявка неблагая. Дастаткова сказаць, што вось гэтае паражэнне, якое адбылося на пляцоўцы Мінска 25 лютага мінулага года, так, 24-го, тое самае паражэнне. 1-8. Гэта самае буйное паражэнне сталіцы за ўвесь час выступлення. Вось вам і Мінск. За ўвесь час выступлення. Вось вам і... Так? Я ўжо узгадываў пра гэта. База, адпаведна, футбольного клуба Мінск і юнацкай зборнай, акадэмія адпаведная. Інакш, напэўна, і не варта было разглядаць на гэты клуб, гэтую структуру як прэтэндэнта на тое, каб пашырыць топ-4 да топ-5. Спакойна перахапіў мяч Антонаў, закінуў яго на левы край, паспрабаваў вывесці на ударную пазіцыю Шадурка. Чевский, откидывая мяч назад на голкипера, пакуль не рызыкуе Черник, выпускаючи Ганялов. Аут. Ну, по меньшей мере, памятью гульцами, той же Лавор. Вельмі эмоцыйны сам по себе, але з многими хлопцами, у тым ліку і со стану соперников, добрые стасунки, якія і павінна быць. Што зараз мы і убачым. Сергей атрымаў сёння жоўтую картку, і у нас адзіны гулец у складзе сталіцы, хто убачыў перад сабою картку адпаведнага колеру
І як гэта часцяком бывае з 27 нумаром сталіцы, за, ну, па факце, за лішняй эмацыйнасці. Под прессингом, тем не меньше, стараются разгорнуть атаку. Футболисты Минска, Альшевский на правый край. Няпросто з гэтай сталіцы дзейнічаць, відавочна, колькі ўжо пра... Да і болей за то, які вопытныя і дасведчаныя гульцы ў складзе каманды Чыбісава працу ў першую чаргу з боку трэнерскага штабу, каб гуляць менавіта такім чынам. Прэсінг і першая лінія абароны на чужой палове пляцоўкі. І гэта праблема для Мінска, па сутнасці, калі так вось разабрацца. Мы кажам пра тое, што не хапае удару па варотах Трафімовіча, а гэта наступствы чаго? Менавіта такога футболу. Ну, а у Максіма мы таксама вось і сам Трафімовіч расстроены. Сёння так не вельмі у яго атрымліваецца арганізоўваць небяспеку ля варот свайго калегі ў складзе Мінска. Далёка не все передачи выходят як след, якостно. Ну, а тут уже выводили Даниора Манбаева на ударную позицию. То, что датычыцца Шахруха, як мы уже адзначалі, відаць, па ўсім уже не будут рызыкаваць Махмадамінавым. І один з герояў гэтай сустрэчы пасля вось той накладкі, якая адбыла, рызыкаваць Махмадамінавым, калі Віталь Шадурка у яго выбіваў. Атрымаў пашкоджанне. Балючы быў удар. Будем спадзявацца з невялічкімі наступствамі на дах. Тым больш, што зусім хутка сталіцы яшчэ і адгуляць матч супраць дынамаўцаў, які быў запланаваны на 16-й тур. І гэты тур, таксама узгадваем, быў перанесен па ўжо адпаведных прычынах. Што з Трафімовічам? Вольга Паўліць побач з ім. Ну, а мы бачым, як Рубніковіч рабіў прастрэл і часцяком, як бывае, ось у варатарскай долі, нічога такога, ну, небяспечнага падаецца, так? Звонкавага боку. А можна атрымаць пашкоджанне лічы на роўным месцы. Ух, няблага, вось на гэты раз ужо зусім няблага перадача на Якубова. Алексей умее дзейнічаць на другім паверсе, заходзячы з яго антрапаметрыі. Ну і магло атрымацца прыгожа. А ну а калі лік ужо стаў 3-0, вы ведаеце, за меней чым 6 хвілін да сканчэння такога матчу, ну, збольшага гэта ўжо была перамога, калі казаць па праўдзе. А пакуль інтрыга ўсё ж такі захоўваецца. Ільнур Исламов зноў на пляцоўцы. Данёр. Манбаев вымушаны пасаваць назад. Вось і Мінск стараецца гуляць. Тут пра што мы казалі. Тактыка. Стыль гульні ў Мінска адлюстроўвае тое, што робіць сталіца. Ільнур Исламов, перавод на левый край. Затое у сталічнікаў па зразумелых прычынах гульцы якасныя, высокага ўзроўню. Сама гульня выходзіць асабліва з пераходам ад абароны ў атаку. Вытачны, калі пажадаецца. Ну, зрэшты, той жа гол Шахрух вытачны, калі пажадаецца. Чынам усё у один дотык. На Гарбенку і Алег адразу зноў на Шахруха. Махмадамінаў выйшаў сам насам і таксама не апрацоўваючы мяч. З першага ж удару накіраваў яго ў сетку. Манбаев утрымлівае мяч. Пайшоў кыргыз дэманстраваць свае якасці. Ну, зрэшты, многія азіяцкія гульцы ў міні-футболе на тое здольны. Ну, вось мы казалі ўжо пра азіяцкі і міні-футбол. Ну, в некаторай ступені казахі-то. Мы зразумеем, у якой федэрацыі. Так? Маюць дачыненне да Еўропы ў гэтым сэнсе, тым не менш. Калі мы ўжо кажам, з пункту гледжання геаграфіі, у тым ліку міні-футбольнай, узбекі, кыргызы, з туркменамі мы сустракаліся. Узбекі, годны сапернік. Казахі, зразумела, чэмпіонат Казахстану моцны, бразільцы там і раней надвор'ем стваралі, но і зараз, зразумела, легендарны і так, усялякае астатняе. А так узбекі, на мой погляд, самая моцная зборная, калі мы ўжо кажам менавіта пра школу гэтага рэгіёну. Узгадываю, што мне пашчасціла працаваць, гэта зразумела суб'ектыўна, але, ну,
на самым класным матче, які толькі даводзілася бачыць у міні-футболе. Гэта была сустрэча чэмпіянату свету Узбекістан і Іран. Персы ўсё ж таки выйгралі 9-8, але гэта было нешта неверагоднае. Ну, дасведчаны заўзятар павінен памятаць тую яскравую сустрэчу. У нас фол 4-27, ну 4-30 амаль што. Гэта толькі другое парушэнне правіла айцішнікамі, так што нічога тут асаблівага няма. І пайшла смена. Ісламаў зноў на лаўцы запасных. Сваліў адназначна супраць Ржана. Александр Чернік, яго трэнерскі штаб, старэйшы трэнер Ігор Федарынчык, Владимир Левус. Андрей Семенюк, калі гучыць свісток, парушэнне. Дагэтуль яшчэ прагучаў свісток. Ну, Сергею трэба трымаць сябе ў руках. Наноў разыграць гэты стандарт. Андрей Семенюк для пункту. І зноў тут ужо і Вольга Павлюць парадак наводзіць ля ворот Трофімовича. Ну, нарэшце, з трэцяй спробы. Андрей б'е па воротах, мяч блокуецца, аднак захоўваецца пад кантролем гасцей. Антонов. Семенюк, Андрей паскорыўся. Ну, все правильно было задумано, вось толькі выкананне подвяло. Семенюк менавіта тую правую ногою штурхоўся і надаваў імпульсу самому сабе і адпаведна мячу. У выніку вырашыў прабіць. Калі б удар, канешне, атрымаўся, гэта было б складана для Трофімовича, але дакладнасці не хапіла. Ну что, вольные снова ворота. Что еще заставится Александру Чернику выпускать капитана у отповедной манишцы. За 4 хвилины. Ну, лік-то 2-0, что ж, рызыка, бясспрэчна. Але болей нічога не застаецца Альшевскі. І менавіта па такім футболе вельмі складана саблі. Але болей нічога не застаецца. Футболістаў Мінска выходзяць вось гэты пераходы ад абароны ў атаку, амаль што не атрымліваецца. Апазіцыйных розыгрышаў амаль і не было па сутнасці. Андрей Семенюк, ну вось Денис Семенюк памыляецца, тым не менш. Андрей захоўвае мяч пад кантролем, перадае мяч той Денису. Альшевскі. Александр зноў з мячом, вымушаны пасаваць назад. Андрей Семенюк на правый край, Альшевский. Ну, тут уже подключается ближе. Дзеля гэтага і выйшаў на пляцоўку Денис, каб дапамагчы партнёру, які не бачыць варыянтаў іншых. Часто заходзіць. Андрей Семенюк. На Дениса. Зноў 20-й номер з мячом. Вяртае ўжо. Трэба павялічваць хуткасць. Ну, зразумела, пры тым, каб захаваць якасць, у першую чаргу, дакладнасці перадач. Андрей. Альшевскага. І нарэшце ўдалося паразіць мяч. Паразіць вароты мячом сталіцы. Такім чынам у нас лік робіцца 1-2. Дамагліся такія сваіх гол, ўсё ж такі пазіцыйны розыгрыш. Гэта сур'ёзная справа. І такім чынам з пераводам мяча на левый край і не без дапамогі па сутнасці капітана. Денис Семенюк запісвае на свой рахунак галявую перадачу, просто стоячы ля далёкай штангі. Павел Рубнікович адквітаў адзін мяч. Тым не менш, сталіца па-ранейшаму наперадзе.
Тым не менш, сталіца па-ранейшаму наперадзе. Першы гол у сезоне. Ён як выконваецца, адпаведна, Мінска. Пакуль усю сваю кар'еру выступае ў менавіта гэтай футболцы. 6 мячоў на рахунку, 41-я гульня. Ну ось нервовая атрымліваецца канцоўка, у тым ліку і для Александра Чыбіса. Ну а для нас, як для тых, хто нейтральна назірае за гэтай сустрэчай, тое, што трэба. Інтрыга на апошніх хвілінах толькі ўпрыгожвае супрацьстаянне. Всё адзін дотык няблага на Яроміна. Зноў мяч вяртаецца на Умпіровіча. Сталіца распачала гуляць вельмі хутка, але мяч страчваецца, падзенне. І маўчыць свісток. Ну, тут явны быў варыянт са спробай справакаваць суддзяў на прызначэнне стандарту. Мікіта Кравіцкі. І не ў такіх момантах свісток маўчаў. Олег Яромін пастараўся выключыцца з гульні, у першую чаргу не задзейнічаўшы рукі. Бо калі б там локаць узняў у паветра і проста дакрануўся б Крывіцкі гэтага локцю, ну, былі б падставы свіснуць. Справа не нават не ў фоле. Тут толькі трэці парушэнне правіл з боку гаспадароў у стандарце адпаведным. Прылік-то 1-2. Хомутоўскі. Владислав. Блокуется капитаном столицы Игорем Щербичем. Ну, ось Александру Чернику таки рвется на пляцовку. Перапрануться. А зараз у нас з мячом футболисты Мінска. І знову, магчыма, варта все ж памяняць з Антоном. Александр з мячом. Сам вырашыў прайсці цэнтральную лінію. На чужую палову пляцоўкі. Перавод, удар па воротах Дроздова. Які момант у Мінска. 58 секунд. Ну, амаль хвіліна. 59. Хутка разыгралі гэты стандарт госці. Пакуль до удару справа не дайшла. Андрей Семянюк на правый край. Зноў Семянюк. Зноў перадача, можна біць па воротах. Ніхто не бярэ на сябе ініцыятыву. Альшевскі. І з блізкай адлегласці не трапляе вороты. Капітан Мінска Денис Семянюк. Герой эпізоду Максим Трофимович. Крыху болей за 30 секунд до сканчэння асноўнага часу. Перавод направа. Альшевскі. Семянюк. І Денис. Зноў Альшевскі праз цэнтр. 20 секунд. Из близкой отлеглости это уже не удар Андрея Семенюка. Вольные ворота и просто выиграют гэты каштоўны час футболисты столицы. Ну что, по сутнасці, калі вось так разобраться, у час Черник за более чем 4 хвилины до скончэння асноўных 20 чистых часу другого тайма поменял голкипера. И спалил нервы и тому же Александру Чибисову. Однако, крыху более за 10 секунд. Это уже немало. Ему уже поставить кропку лавор. Не то и было. Антонов хутка наперед. Знал Трофимович. И выбивает мяч. Отбились футболисты столицы. Черговым разом мы отзначаем, что Минск не з'является зручным соперником ни для кого у нашем чемпионате. То же самое дотычется и столицы. Такого не было ни разу, калі б Мінск обыграў столицу на гэтай пляцоўцы. Але погодзіцеся, ад поражения команда могла сысці. Тым не менш, калі браць ва ўвагу агульнае ўражанне ад гэтай сустрэчы, лічу, што гэты матч апошняга 17-го тура завершыўся заслужанай перамогай каманды Александра Чибиса. Узгадаю, Шахрух Махмадамінаў адкрыў лік у гэтай сустрэчы з перадачы Олега Гарбенкі. Такім чынам 1-0. Айцішнікі выйгралі першы тайм. Владимир Пискун узяў гульню на сябе. Вось як гэта было Шахрухам. Спадзяемся, што ён усё ж такі траўму не атрымаў у гэтым сутыкненні з Віталем Шадуркам. Па меншай меры сур'ёзна ўсё будзе з ім у парадку. Шахрух забіў 5-й гол
за 11 сустрэч. Ну а вось калі ласка, Владимир Пескун, былы гулец Мінска, здорово правіў ініцыятыву і таким чынам паразіў вароты Александра Антонова. А напрыканцы ўжо з рызыкай выпусціўшы ганяў супраць асноўнага галкіпера, і гэта спрацавала, бо Дзяніс Семянюк зрабіў галявую перадачу на Павла Рубніковіча. Ну, інтрыгу вывели на максімальны ўзровень і маглі згуляць на нічыю 2-2, аднак перамога засталася за сталіцай. А наперадзе яшчэ і матч самаадкладзены 16-го тура. Так што сталіца па-ранейшаму справе, і не забываемся пра тое, што пасля паўзы на матчы зборных увайсці зноў у сезон не так ужо і проста. Ну, па меншай меры, мы гэтым пераканаліся на свае вочы. Для сталіцы было вельмі важна і псіхалагічным сэнсе перамагчы. Гэта 400-й юбілейны матч антішнікаў у вышэйшым дывізіёне. Гэта вяртанне, зноў ж такі, тых жа самых зборнікаў. Ну, і як ні круці, псіхалагічнага, яшчэ з гэтай падкрэслю пункту гледжання, рэванш за паражэнне ў першым крузе, тое, што трэба. У нас гатовы флеш. Паслухаем. Владимир Пескун в нашем эфире. Владимир, в первую очередь вас с победой. Насколько важно для вас было сегодня взять вот этот реванш за последнюю встречу в этом дерби? Спасибо за поздравления. Ну, это было важно и с психологической точки зрения. Там осталось немного игр до плей-офф, скажем так, поэтому нужно кондиции набираться и физические, и эмоциональные. Ну и в целом, как бы, постоянно у нас с Минском такие интересные игры, я думаю, для болельщиков, для всех. Поэтому, ну, работаем, как бы, тренируемся, да и все. Сегодня вам практически до последнего удавалось держать свои ворота на замке. Вот что в концовке встречи поменялось, изменилось, почему вы допустили гол в свои ворота? Ну, Минск вышел с 5-м полевым, то есть это нормальная ситуация для мини-футбола, поэтому хотели, конечно, на 0, но получилось как получилось. Главное, выиграли, взяли 3 очка и все. В целом, я думаю, что все ожидали такой более продуктивной встречи, но не так много голов мы сегодня увидели. С чем это связываете? Ну, мне кажется, с концентрацией двух команд и с вратарями. То, что они сегодня хорошо отстояли, оба причем. Поэтому, я думаю, это главный аспект. Лично вам сегодня тоже удалось отличиться, причем забивали в ворота своей бывшей команды, можно так сказать. Что-то при этом испытали, что-то ёкнуло? А нет, ну, как бы забил, порадовался для себя, как бы, ну, много уже команд поменял, поэтому если буду забивать кому-то еще, как бы, и не радоваться, ну, это эмоции, это футбол, футзал, поэтому все нормально, я думаю. Там никто не обижается, по крайней мере, там много друзей, знакомых, поэтому. Спасибо еще раз вас с победой. Владимир Пескун был в нашем эфире. Коллеги, вам слова. Наступную сустрэчу пройдзе ў рамках 18-го тура 22 сакавіка, а ўжо надалей адыграюць тыя матчы, што былі адкладзены ў рамках тура 16-го. Фіксуем перамогу сталіцы з лікам 2-1.